Сёння толькі ў Брэсце налічваецца 77 гаражных кааператываў і яшчэ звыш 40 месцаў, дзе захоўваюцца аўтамабілі. Штодня тут можна назіраць сапраўдны броўнаўскі рух з аўто і людзей. Нехта абслугоўвае сваіх жалезных каней, займаецца рамонтам, нехта проста адпачывае ці добраўпарадкавае свой гараж. Гаражны кааператыў «Вулька-6» існуе ўжо некалькі дзесяцігоддзяў, але дагэтуль тут усё знаходзіцца ў нейкай перманентнай стадыі будаўніцтва. Старшыня кааператыву ўпэўнены ў тым, што стан спраў у бліжэйшым будучым зменіцца. Пакуль жа ўсё ёсць так, як ёсць. Помимо того, что у человека есть гараж, у человека, как правило, есть и квартира, есть и дача, и где-то на территории, допустим, дачного участка собирается, будь то где-то хороший урожай, а потом его некуда девать, в силу того, что человек не в состоянии его там продуктивно, скажем так, реализовать или переработать. И привозят, допустим, в гараж где-то картошку, где-то яблоки. А потом все это, опять-таки, находит отражение утилизации непосредственно в контейнере. У гэтым жа мікрараёне існуе яшчэ адзін гаражны кааператыў Мара Кавалёва. Яго, дзякуючы намаганням кіраўніцтва, здолелі давесці амаль што да узорна-паказальнага. В первую очередь мы лишние контейнеры с той стороны убрали. Было 18, стало сколько по договору, столько мы и содержим. Дворник каждый день работает здесь. Была в той стороне проблема, 8 контейнеров стояло. Со всего жилого массива привозили диваны, шкафы, кухни. А сейчас все предупредили с помощью санстанции, что будем штрафовать. Са слоў гарадской і раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя праблем пакуль што хапае і ў іншых гаражных кааператывах. Меры ўздзеяння, адміністрацыйныя пакаранні не заўсёды дзейсныя. Многае залежыць ад саміх людзей і іх жадання жыць у чысціні і утульнасці. Есть проблемы, конечно, на Вульке, гаражные кооперативы, район мясокомбината, проблемный кооператив. 5-й кооператив, но со сменой председателей, скажем, улучшается эта ситуация. Выезжаем, проверяем, предписания пишем, где-то даже наказываем. По этому году уже привлечено 2 гаражных кооператива за санитарное состояние. Так што выраз чыста не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не смецяць, акурат актуальны і для гаражных кааператываў. І, канешне, многае залежыць ад дысцыплінаванасці і культуры саміх людзей. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».